Доброго ранку! Вітаю усіх у нашому доброранку. Привітання! Кася? Яна саме не познав. Тепер познав. А чим ти займаєшся? За зорками назираю. Цудовне заняток, Ванечка. І ти убачив самою великою і пригожою, так? Зорки усі прихожі, але я не так далеко, що навіть у телескопі маленькими здаються. Гляді я ще раз і більш уважливо. Бачу тільки яскраві, але маленькі. Що? Поверни свій телескоп у другий бок. Ой! Привітання! Ку-ку! Кася, а дійдися трошки. За тебе зорок не бачу. Пригледься, коли ласка. Неужели ти не зауважаєш саму пригожую і саму велику зорку? Ні. А я? А ти зорка? А хіба не бачно? Хто я ще не ведає, що Кася самая яскравая зорка з усіх? Ти, пробач, ніяк не здогадався. Ванечка, а дійдися, коли ласка. Так добре? Нормально. Теперь усе бачать, что перед вами сапраўдная зорка. И яе імя Кася. Кася, можна мені подійти ближей? Подыходь. Теперь бачиш, что перед тобой зорка? Тепер бачу. Чому тоді ти не показуєш для мене зорний мультфільм? Виправляю свою помилку. Мультфільм. Кася, а ти що вивчаєш? Теперь моя черга сузор'я вивчати. Ну і що, знайшла? Бачу много зорок, але не можу познати, у якої сузор'я вони складаються. Давай я тобі допомогу. А ти не ведаєш, ці є сузор'я Касі? Ніколи про таке не чув, але у мене є суперрозумний комп'ютер, який про все ведає. Шукай хочей. Знайшов. Сузор'я Касі? Ні, але назва вельми подобна. Якая? Касечка? Ні, сузор'я Касіяпеї. Воно знаходиться недалеко від полярної зорки. Ой, як пригожа! Тепер я хочу, каб і мене так називали. Больш на звичайну Касю я відгукатися не жадаю. Касіяпея. Вельми виразне ім'я, правда? Ванечка, і ти собі можеш пошукати яке-небудь зорне ім'я. Навошта? Мені ім'я Ваня подобається. І Іван так само. А сузор'я Івана єсть на зорному небі? Треба пошукати. Ну, що, знайшов? Не знайшов. Моїм ім'ям поки що не назвали ні одно сузор'я. Ваня, може ти не вельми уважливо шукав? Здається, все зорне небо перекрутив наперед і назад. Але ніводного Ваня не знайшов. Давай я погляджу. У мене в очки, як алмази, усе зауважаю. Коли ласка. Ага. Так. Ванечка, погляди на мене. Теперь уяви, что ты сапраўдны принц и отправился на полювання. Я? На полювання? Ты уяви, что ты стреляешь з лука. Так? Вось! Такого принца я бачила на зорному небі. Бить такого не може. Сузор'я стрільця. У гэтым сузор'і знаходзяцца самыя прыгожыя зоркі Млечнага шляху. Іншымі словамі, самыя прыгожыя зоркі шукайце менавіта ў гэтым сузор'і. Прапаную зрабіць невялікі перапынак у нашым зорным падарожжы і паглядзець мультфільм. Я не супраць. Давайте глядзець. Ванечка, а што ты робіш? Вырашыў намаляваць сузор'е. І пачаў з майго сузор'я Касі, так? Дакладней, Касяпеі. Не дагадала. А з якого тады? Сузор'я Ванечкі? Ну, можна і так сказаць. Я пазначыў зорачкамі сваіх лепшых сяброў. Пасля злучыў іх лініямі.
Глядзі. Ваня, у цябе сапраўдная галактыка атрымалася. І чым мацней мы сябруем, тым больш яскравыя зорачкі можна ў маім сузор'і намаляваць. Ваня, а зорка Кася у тваім сузор'і ёсць? Вядома, вось, і Лезік таксама. Ой, тут усе вядучыя добраранка. Так, Дзякуй табе, Ванечка. Сябры, а вы не жадаеце намаляваць свае сузор'і? трошкі пафантазіруйце, і у вас атрымаецца цудоўная зорная карціна. І няхай кожная зорачка будзе са сваім характарам і настроем. Як у вашых сяброў. А можна кожнай зорачцы даць вельмі жартоўныя імёны. Толькі такія, каб вашых сяброў не пакрыўдзіць. А калі пажадаеце, можаце даслаць свае сузор'і сяброў нам. Адрес памятаеце? 220-114, город Минск, улица Макаенко, 9, программа «Добраранак». А калі вам зручней карыстацца электроннай поштай, можаце адправіць малюнкі з яе дапамогай. Адрес вы бачыце на сваіх экранах. А да малюнкаў можна дадаць лісты з аповедам пра вас і вашых сяброў. І памятайце, што самае цікавае з іх мы пакажам у эфіры і адзначым невялікімі прызамі ад нашай праграмы і часопіса «Рюкзачок». А зараз самы час паглядзець яшчэ адзін ранішні мультфільм. Ванечка, я хочу даць табе даручэнне. Якое? Калі змагу, дапамагу. Заставайся у добраранку за старэйшага. Я з задавальненнем. А ты куды ж? Палячу. Куды? Да сузор'я з прыгожай назвай Касяпея. Гэта вельмі цудоўная ідэя, але да палёту ў космас трэба падрыхтавацца. А я падрыхтавалася, сабрала любімыя заколачкі, стужачкі, завушніцы, туфлі з бліскучкамі, сукенку з каляровымі гузікамі, спадніцу ў гарошкі. Гэта навошта? Як навошта? Я ж буду з жыхарамі зоркі знаёміцца. Хачу быць ва ўсёй прыгажосці. Зразумела. Толькі ў космосе табе без скафандра ніяк не абысціся. Ой, а я неяк пра гэта не падумала. Але нічога, у меня будзе скафандр у гарошкі і з каляровымі гузікамі. Кася, ты можаш стаць самым модным касманаўтам у свеце. Я гатовая! Толькі акрамя скафандра касманаўту трэба фізкультурай займацца, замежныя мовы вывучаць, у тэхніцы разбірацца. Ну, на урокі я зараз пабягу. Усе мы зараз на заняткі адправімся, таму што без новых ведаў ні касманаўту не абысціся, ні тэлевядучаму. А калі я вядучая касманаўт, мне трэба ў 2 разы больш вывучаць. Гэта нікому не пашкодзіць. Тады давайте дамовімся пра наступную сустрэчу і адразу на заняткі. А сустрэнемся мы заўтра зранку у нашым добраранку!